Дарагія сябры, шаноўныя калегі, вітаю вас на стрыме, традыцыйна ў найлепшых традыцыях арганізаваны польскім інстытутам, але не з аднайменнай бібліятэкі, а з гасцінных сцен музея імя Максіма Богдановича. Шчыры дзякуй гаспадарам, якія падтрымалі гэтую нашу ініцыятыву. Сёння мы з вами паміж літаратурай і музыкай. Канцэрт, лекцыі, мне хочацца верыць, спыняйце мяне каментамі, калі лекцый будзе замнога, мне хацелася, каб было больш канцэрту. Мы пагаворым пра культавага паэта, аўтара музыкі, аўтара песень, спевака Яцка Качмарскага, які як метэор напрыканцы 70-х зазяў, заблішчэў, прагучаў, выбухнуў у польскай культуры. Яцек Качмарскі, народжаны ў 1957-м, нарадзіўся і вучыўся ў Варшаве, пражыў досыць кароткае жыццё, сышоў у 2004-м у Гданьску, пахаваны на Павонсках паміж дзвюма камянямі, дзвюма скаламі, што можа быць адно з апошніх яго Two Rocks, адно з апошніх яго месцаў жыхарства ў Аўстраліі сімвалізуе. Паміж скаламі былі нацягнутыя струны гітары. Струны прыцягвалі рабаўнікоў, таму помнік давялося змяніць, але мы пачынаем з пачатку. Качмарскі народжаны ў сям'і знакамітых культавых, можна сказаць, польскіх мастакоў, скульптара і мастака Януша Качмарскага і таксама мастачкі Анны Траяноўскай Качмарскай. Яны мастакі, яны педагогі, як педагогі і бабуля, дзядуля па кудзеле, па матчынай лініі. Таму юнаком заўсёды апекаваліся яго інтэлектуальным развіццём, яго начытанасцю, натхнялі яго напісання. І нічога дзіўнага, што ўжо там у 14, 15, 16 ён спрабуе сябе, а ў 17 год Яцек Качмарскі, аўтар уже знакамітых на ўсю Польшчу перакладаў і песень. Адразу варта, відаць, сказаць: скажы мне, пад чыёй ты зоркай развіваешся, да каго ты перакладаеш. Качмарскі перакладае Высоцкага. Хлопчыкам ён прысутнічаў пры размове Высоцкага з сваімі бацькамі, вельмі натхніўся гэтым кантактам, відаць, гэта паўплывала на ягоны выбар. Качмарскі перастварае Высоцкага, спрабуе адны рэчы ён дакладна перакладае, другія песні ён вольна піша па ягоных матывах. Качмарскі захапляецца, апроч Высоцкага, зразумела, Акуджавам у феномене расійскай аўтарскай песні, але захапляецца і рок-музыкай адзін з яго куміраў Боб Дылан. Трэцяя, відаць, крыніца, французскі шансон, уважліва слухае, натхняецца французскамоўнымі Жоржам Брасансам і Жакам Брэлем. Сёе-тое водгаласкі гэтага вы пачуеце ў сённяшнім канцэрце. Качмарскі скончыў адзін з найлепшых у Варшаве ліцэяў, а потым паланістыку Варшаўскага універсітэту. Таму гэта паэт, гэта бард высокай і глыбокай культуры. Хай нас не палохаюць алюзіі, ремінісцэнцыі, адсылкі, цытаты, парафразы. Сёе-тое я пасільна буду тлумачыць ці проста спяваць з большым выразам, каб вы разумелі ўсе гэтыя адсылкі. Давайте я просто вершам прачытаю як эпіграф. Это будзе адзіны тэкст, напісаны не Качмарскім, аўтар Натан Тененбаум, але Качмарскі разам са сваім трыо, разам са сваімі партнёрамі Przemysławem Гентровскім і Збігнефам Лапінскім у трыо гэта спявалі, ён гэта спяваюць. Малітва на світанне. Хай гарыць святло твайго імені, на якое праз цемру нам ісці, але, Господзе, адхіні мяне ад пагарды і ад ненавісці.
Ці хоць волас таго, хто варты, без дазволу Божа твайго спадзе, будь аховаю ад пагарды, ацалі ад ненавісці, Господе. Як жадаеш, хай так і стане, твая воля усё пераможа. Ды ўратуй ад пагарды, мой пане, ад ненавісці збаў, мой Божа. Пакуль я чытаў падрыхтаваныя тэксты, палецелі віхураю на падлогу, але нешта мне удасца, я думаю, ацэліць. Вялікі кавалак таго, што цікавіць Качмарскага, натхняе гэта антычная культура. Я адразу патлумачу, некаторыя песні я пакажу вам 2, 3, 4, проста як вершы, мае калегі з польскага інстытута кінуць каментары, і вы пачуеце арыгіналы песень. Не пераймайцеся. Пампея. Мы открывали город Помпею. Як мараход открываў знакаміты бераг зямлі, што ўсе міты развее, быццам такая зямля, проста міты, робячы праўдай усе эпапеі. Покуль капалі, Помпея ўсё болей нас атачала, нібыта дадому мы на світанні ўязджалі паволі, ціха, каб сон не ўстрывожыць нікому, толькі сабака брахаў ды скуголіў. Што гэта пёс так скуголіць уночы? Млеючы ў лазні, пытае ў рабыні, тлусты аматар ласкі жаночай. Чулыя пальцы застылі на спіне, сковыт сабачы нам гора прарочыць. Нейкія бздуры, ну хопіць, дзяўчаткі. Як там паэт? Ці мае чалавечкі сочаць? А як жа, пільней, чым спачатку. Кожная ночы піша ля свечкі. Што і каму? Ды ўсе вершы. Нашчадкам. Што гэта пёс так скавыча на ганку? Пёс яго ведае. Можа, пацэліў нехта з рагаткі. Ён лашчыць каханку. Толькі няма разумення двух целаў. Любая упарта глядзіць праз фіранку. Я звар'яцею ад гэтага сквілу. Чуеш, зямля дрыжыць, чуеш, трасецца. От катастрофа, жывёла завыла. Гэта дрыжыць маё сэрца. У небе крупінкі гарачага пылу. Што гэта пёс на ўсю вуліцу вые, грукае вязень, адчуўшы павевы. Гэй, адчыніце хутчэй, вартавыя, ёсць хто жывы, людцы добрыя, дзе вы? Раптам адказ. Толькі мы тут жывыя. Гэта жабрак, звар'яцелы, без ногі, спаў і прачнуўся. Ратуй, адчыні мне, я за цябе памалюся ў Богі. Храмаў зашмат, а ці ёсць праўда ў гімне? Мабыць, няма і ў багоў сёння збогі. Чуеш, як брэша, і полымя з неба. З печы буханкі выцягвай, маруда, горад трасецца, збяры ўсё, што трэба, хутка ў камору. Што значыць не буду? Грошы вазьмі і формы для хлеба. Як ён скавыча. Бяжы, ды абчысці місы ахвярныя з нашага храму. Нам год жыцця, а багам без карысці. Плавіцца неба, валіцца брама. Усё, не паспець, не дабегчы, не выйсці. Пса, што скуголіць, ніхто не адвяжа. Пашча адчынена, попел ды сажа. Я азірнуўся, акінуўшы вокам вуліцы, шапікі, крамы навокал. Попел таго, што магло ацалець. Не, проста глеба асела ледзь-ледзь пад неразважным, упэўненым крокам. Я думаю, такія уводзіны ў тэму Качмарскі і антычнасці. Ён шмат антычнай гісторыі, антычнай міфалогіі і антычнай літаратуры прапусціў праз сябе. І зараз я спадзяюся, не спалохаю вас, заспяваўшы проста кавалачак на лацінскай мове. Гэта рэфрэн, з якога ўсё пачнецца і будзе паўтарацца. Гэта некалькі першых радкоў з твора Юлія Цэзаря, будучага імператара, нататкі пра гальскую вайну. Галія стомніс, дивіза імпарте стрес. Галія збольшага складаецца з 3 частак, гаворыць Цэзар. У адной з якой насяляюць бельгі, другую аквітанцы, а трэцюю тыя,
кто сами себе называя кельты, а мы их галлами. 4-й радок не потребує перекладу. Галлия est omnis divisa in partes tres, quorum unam incolum Belgia alem Aquitani, tertiam qui ipserum lingua celta nostra Gallia appellantur, o ave Caesar moritur et salutant. Над Европой гремит за легионом легион. Галлия гине над трупами сынов рыдают матки. Римской республики надыхонит скона Юлий Цезарь пиша правою нотатки. Галлия истомнис дивиза in partes tres, quorum unam incolum Belgia alem Aquitani, tertiam qui ipserum lingua celta nostra Gallia appellantur, o ave Caesar moritur et salutant. Можно, Цезарь, коли всех подымем на копье, схвалтим их жонок и возьмем себе все их добро мы. Римский солдат завжди помнит только про свое, а Цезарь пиша, не спиняючи погромы. Галлия стомнис дивиза in partes tres, quorum unam incolum Belgia alem Aquitani, tertiam qui ipserum lingua celta nostra Gallia appellantur, o ave Caesar moritur et salutant. Новый лад культуру вядзе на материк, при дорогах плоть укрыжовывают живую, целый свет протинает стогны, плач и крик, а Юлий Цезарь лаконичный стиль шлифует. Галлия стомнис дивиза in partes tres, quorum unam incolum Belgia alem Aquitani, tertiam qui ipserum lingua celta nostra Gallia appellantur, o ave Caesar moritur et salutant. Jeszcze пару текстаў вам прочитаю, а далей буду толькі спяваць. Тэкст, які без Гомера і не успрымаецца сёння. Знакамітая песня пра дзяўчыну, надзеленую прарочым дарам Касандру. Так яна вяшчала, але мела не толькі дар пророцтва, але і дар не выклікаць ні ў кога веры. Сёй той параўноўвае Касандру з песняй о вещай Касандре Высоцкага. Шмат што агульнага, але і параўноўваючы разумееш, наколькі ў розныя бакі разышліся гэтыя творцы, гэтыя барды. Не зменіш лёсу простым так ці не, бо недарэмна гінулі героі. Таму кажу, найгоршае яшчэ будзе, а п'яны люд гарлае у аблудзе, што барбары ўцяклі, не ўзяўшы троі. Бойцеся, людзі, бо перамога пастка. Не слухайце пахвал, што вам робіць вораг. Частку зарэжуць, спаляць другую частку. Не пашкадуюць ані старых, ні хворых. Смейцеся з плачу, бо плачам не здымеш ніводнай аблогі. Але ўявіце, як мала мы значым на свяце чужой перамогі. Святкуй, пакуль канец не надышоў, шчаслівае гнездо цара пряма, палацы, рынкі, вершы, фрэскі, храмы, растопча бот ахейскіх прыбышоў, а слепата дзяцей адчыніць брамы. Лавіна мурашоў бяжыць па полі, туды, дзе іх чакае чырвоны конь, каб жа не ведаць лёсу, не чуць ніколі усё, што я чую, пагромы, пажары і скон. Піце, смелыя дзеці, заўтра ці хопіць смелых. Ёсць народы, што даспелі да смерці, з рук народаў да жыцця недаспелых. Другі вялізарны пласт, які натхняе таксама гістарычны Качмарскага, гэта лёсы Рэчы Паспалітай, ну і будзем наўпрост казаць польска-расійская гісторыя побач з вобразам Цезаря, Юлія Цезаря, імператрыца Кацярына і
Про что варто сказать, сын двоих знакомитых мастакоў не мог не цікавіцца жывапісам. У яго нават альбом, праграма канцэртная называлася «Музей», дзе ён стварае песні па матывах знакамітых карцін. Усе мы хоть раз у школе писали сочиненні паводле картин. Пару таких сочиненний Качмарскага я покажу. Может быть, апошні сёння верш, ён доўгі, але кожны беларус, які цікавіцца гісторыяй, мусіць ведаць гэтую постаць. Гэта Тадэуш Рэйтан, які спрабаваў сілы бессільных, з апошніх сіл спрабаваў спыніць раздзел Рэчы Паспалітай, лёгчы у дзвярах і намагаючыся не выпусціць здраднікаў айчыны, як ён лічыў. Гэта ўсё паводле карціны, знакамітай карціны Матэйкі. Рэйтан. Фактычна голас аўтара ад імені ворага, у прынцыпе, іранічны голас, але ён ідзе як указка экскурсавода з аднаго фрагмента карціны на другую. Ваше Величество, спяшаюся донести, что згодно с планами был подписаны акт. Корона и Литва поделенные ўрэшце, и завтра целый свет признае гэты факт. Ды здарыўся скандал, ганебны у нас на Сойме, калі згаданы Сойм быў скончаны амаль. Мы думали, процесс немного часу зойме, ды выйшла як заўжды, і смех, і грэх, і жаль. Шалёны дэпутат з Наваградка, якога Тадэуш Рэйтан зваць, разважлівым наздзіў падскочыў да дзвярэй і ўлёгся да парога, і выйсце з залі нам усім загарадзіў. Кашулю на грудях парваў ды паўтарае на публіку. Нібы не Сойм, а сцэна тут. Забіце лепш мяне, не забівайце краю. Палякі і ліцвіны – сентыментальны люд. І раптам крыкі, плач ды іншая дурнота. Адзін валосся рваў, другі хаваў тугу. Вялебны кардынал сядзеў паўпаварота, яго не бачыў я, але уявіць магу. Панімскі малайцом адразу клікнуў варту, вось гэты ўсіх прадасць за ежу і пітво. Браніцкі твар закрыў, паслу пры ўсіх не варта, а вось Патоцкі быў направду комільфо. Адзін стары з усіх адразу выйшаў з зале, адкінуў з крэсла прэч, раскідаў грошай стос. Цікава, што стары, мне потым расказалі, Патоцкаму сваяк, ды цалкам отаўшыюсь. Не сорамна яму, крычалі дэпутаты. Адна з прыўкрасных пань шепнула: «Ну і ну, зірні на Рэйтана, які ён валасаты!» І гэты дамскі шэпт быў праўдай. «Entre nous». Усе гудзелі. Я не зразумеў нічога. Пашаны ні на грош, да ўлады ў іх няма. А ці патрэбная ім наша дапамога? Мы фінансуем іх, а можа быць, дарма? Паблізу ад мяне адзін вар'ят з пагардай падняўся, як відаць па вопратцы жабрак, і шапкай замахаў з трохколернай кукардай. Ці вальтэр'янства ўплыў, ці выхаванне брак? Тут вальнадумцы ўсе. Што робіцца з выявай вашай вялікасці? Ну так, вісіць партрэт, дзе я ім падказаў, але належнай славай ён не аточаны, ён не аўтарытэт. Кароль лаяльны нам. Ды гэта суцяшэнне слабое, бо ў душы схіляецца да іх. Усё, што мог зрабіць, схаваў руку ў кішэню, калі правакаваў яго падступны мніх. Дамовы і лісты пасыпаліся градам. Хтось крыкнуў здраднікі, хтось крыкнуў у адказ. Палітык наогул не ведаў слова здрада ніколі і нідзе. Дык што казаць пра нас? Няўпэўнены кароль, эліты, а не звання, пасвараны народ, што б'ецца ўсё люцей. Тут не палітыка, тут проста выхаванне ў дарослую гульню зацягнутых дзяцей. Краіну кроечы, не пашкадуем нітак і сшыем межы так, што век не знойдуць шво. Еўропа згодная, не праваронь, палітык. Калі наступны раз такое кві-про-кво? Я думаю, вы зразумелі увесь сарказм аўтара, які схаваўся далёка на іранічнай, на дыстанцыі сарказму ад таго, хто гаворыць і пішаць. Вось жа другая любімая у двукосе гераіня Качмарскага. Паспяваем пра
Кацярыну другую і тыя сны, якія сняцца манархам. Сон Кацярыны другой. На шворцы мае ўсіх філосафаў Еўропы, падперла войскамі ў петроўскім доме стропы. Каго ўпалюю, хутка стаўлю на калені, тым больш, што больш навокал толькі зайцы ды алені. Партрэты маю ды палацы, мой край квітнее ўжо даўно. Хто супраць кату болей працы, усё пры мне, каб не адно. Стой, Кацярына, нядобры сніцца сон, бо згубіш трон, карона з галавы. Мне цесна ў межах, што прыняты нашым часам. Мне брыдка з бледным, баязлівым лавеласам. Ні хараства табе, ні моцы, ні сумлення. Тым больш што, чым вось такое лепей зайцы ды алені. І ні адзін маскоўскі гном сказаў, ды колькі ў яе лезе, а потым гнаны бізуном бег з голай дупаю па снезе. Стой, Кацярына, нядобры сніцца сон, бо згубіш трон, карона з галавы. Я прагну любага, што возьме без вагання усю мяне з маёй імперіі кахання. Усё на свеце, каб забыла ў захапленні, і я перад ім, бывайце зайцы ды алені. У рай і пекла бы мяне кінуў, быў мой падданы і кароль, не гнуўся між пагнутых спінаў, даваў мне асалоду і боль. Стой, Кацярына, нядобры сніцца сон, бо згубіш трон, карона з галавы. Каб той мужчына быў твой імператрыца, знаю сама, даўно б не быў жывы. Яшчэ адно сачыненне паводле карціны. Гэта карціна рускага мастака Паўла Федотава. Анкор, яшчэ анкор. Такая макаранічная трасяначка французска-руская у арыгінале. Увесь маразм, тэма, якая шмат каго натхняла. Пётр Тадароўскі, знакаміты рэжысёр, знял аднайменны фільм пра развал савецкага войска. У пэўным сэнсе гэтыя маразматычныя традыцыі з 19 стагоддзя цягнуцца. Уявіце сабе закінутую дзесьці, хутчэй за ўсё ў Сібіры, хату, у якой сядзіць афіцэр і душыцца ад абсурднасці свайго існавання. Яму няма чаго рабіць, ён хутчэй за ўсё моцна пітушчы чалавек, абставіны прывялі яго да пляшкі, у яго пудзель, сабачка, і ён прымушае яго пудзеля скакаць праз шпагу. Я маю ўсё, што мець патрэбна афіцэру: здароўе, сілу, адукацыю і веру, сям'ю любімую і некалькі жанчын, гітару, пса і не такі малы ўжо чын. Я б дасягнуў свайго, бо я чагосьці варты. Сярод заснежаных паляў начальнік варты,
Огончик свечки колыхаецца ўваччу. Пёс цераз шпагу скача, я яго вучу. Не кідай на дзверы свой позірк сабачы. Тут ноч ваўчыны сковы, ты завея увесь час. А ну скачы, каму кажу, чаго ж ты не скачаш? Анкор яшчэ раз. А ну скачы, каму кажу, чаго ты не скачаш? Анкор яшчэ раз. За пастарункам змрок і снежная дарога. Што вартаваць, калі нічога і нікога, апроч пацёртых шынелёў і аднаго, што тут сядзіць і сам не знае для чаго. Лічу маснічыны, нуджуся і чакаю, а часам шпагай пратыкаю прусакая, што падпіраў шчаку заўважана па адбітку. На сумным твары афіцэра на падпітку. Пёс, не глядзі на дзверы, там холад сабачы, там ноч ваўчыны сковы, ты завея увесь час. А ну скачы, каму кажы, ой, зараз паскачаш. Анкор яшчэ раз. А ну скачы, каму кажу, ой, зараз паскачаш. Анкор яшчэ раз. Ёсць іншы свет, Парыж і Вена, Альпы, Анды. А тут сабака, што не слухае каманды. І ёсць зоркі ў небе, іх не бачна, бо завея. Я хаджу па хаце, бо нага дранцвее. Я звякну шпорай у адказ сабачы брэх. І рэзануе з ім гітара, як на грэх. Бяру акорд, пяю і маю пачуццё, што ўжо аднойчы жыў тут гэтае жыццё. Пудзель не лайдачыць на службе сабачай. Тут ноч ваўчыны сковы, ты завея увесь час. А ну скачы, каму кажу, чаго ж ты не скачаш? Анкор яшчэ раз. А ну скачы, каму кажу, чаго ж ты не скачаш? Анкор яшчэ раз. Так і жыву, сабака чуе маю скруху. І як штось вярзу, сабака слухае ў паўвуха. Я ем і п'ю, інш лепш не думаць, што пасля аж столь так нізка не памесціцца петля. Гляджу в акно і бачу там замест зімы сабаку, лямпу і таго, з кім вып'ем мы. Затым в акном няма нічога, і гэта значыць, прычын саромецца няма, ніхто ж не бачыць. Дык не глядзі мне ў вочы, твой позірк сабачы. Калі я п'ю удваіх з гарачкай, як немы дахор, і не лежы рукі таму, хто б'е цябе і плача. Анкор яшчэ раз. Анкор. І не лежы рукі таму, хто б'е цябе і плача. Анкор яшчэ раз. Анкор. Зараз песня з іншай як бы групы вершаў, песень, тое, што можна было б назваць і сацыяльным, і палітычным, і філасофскім, але гэта перш за ўсё пранізліва, пяшчотна і лірычна. Зараз перад намі будзе каталог таго, каго лірычны герой называе сваімі аднакласнікамі. Культовая песня «Наша кляса». Знакамітая настолькі, што польскі аналаг таго пекла, якое па-руску называецца «Аднакласнікі.ру», называецца «Наша кляса», за што ўжо Качмарскі не нясе адказнасці.
Песня, якая прашыбае шмат каго на слёзы ў Польшчы, а гадоў праз 10 тое самае зрабілася актуальным у нас. Я часам мяняў імёны персанажаў, а некаторыя пакінуў, некаторыя змяніў. Наш знаёмы літаратар Павел Костюкевич вельмі хвалюецца на радку, піша Павел з Тель-Авіву, абураецца чаму. Я яму сказал, што Адам у форме Адам так не улазил. Ну, давайте послухаем. Расскажи, что з нашим класом, піша Павел з Тель-Авіва, цяжка выжыць гэтым часам, каб сумленна і шчасліва. Раскажы, што за нашым класам чэсь у шведскім паранаклубе зарабляе шмат сам-насам тым, што ўсе сама-насам любяць, тым, што ўсе сама-насам любяць. Грамадзянамі Канады хутка будуць Пётр і Кася, Ян у Францыі даў рады, Кася ў Штатах засталася. Марта з двойняй пад Варшавай, цераз месяц будзе трэці, час валіць з такой дзяржавай. Ім нічога тут не свеціць, ім нічога тут не свеціць. Магда з'ехала з іспанцам і ў Мадрыдзе медсестрою, а Матея два паганцы стабільнай забілі зброі. Магда сябравала з Юркам, што быў зоркай школенай сцэны. Юрка добрым стаў хірургам, але брат яго ўскрыў вены, але брат яго ўскрыў вены. Філ стаў фізікам, вядома, і ў Маскве зрабіў кар'еру. Кожны год бывае дома сябра нашаму прэм'еру. А Міхась у турмах высах, бо не стаў страляць у Стася. Я ж складаю жыццяпіс іх, вось і ўсе, хто быў у класе, вось і ўсе, хто быў у класе. Хтосьці з'ехаў, хтосьці ў Польшчы, хтосьці заўтра у дарогу, хтосьці ўжо даўно небожчык, хтось жывы і дзякуй Богу. Я збіраў усіх старанна, я праводзіў паралелі, нібы сыпаў соль на раны, раны моцна не балелі, раны моцна не балелі. Сталі жонкамі дзяўчаткі, хлопец з дзедам, хутка фініш. Маладосць паўзе спачатку, а пасля яе не спыніш. Кожны бог у свае 40, спім даўно в сваёй пасцелі. Нібы ўсе ляцім да зорак, а ці ж гэтага хацелі, а ці ж гэтага хацелі. Што са мной, пра што я мару, памяць мучае старая, быццам мацае іх твары і ўслепую паўтарае усе дзіцячыя абліччы, ды малюнак нетрывалы. Я ж чакаю, хто пакліча ў хованкі ці ў выбівалы, хованкі ці ў выбівалы. Прарастаючы паволі, кожны цягне, што ёсць сілы лісце, парасткі і голле, ад калыскі да магілы. Каранямі з таго свету хтосьці ўправа, хтосьці ўлева. Аж не верыцца, што гэта ўсё адно і тое ж дрэва, ўсё адно і тое ж дрэва. Абсолютно, зараз утаймую
свае тэксты. Абсалютна іншы пласт таго, што робіць Качмарскі. Песні гумарыстычныя, іранічныя. Увогуле у Качмарскага вельмі спецыфічнае пачуццё гумару, яно таксама прапушчанае праз літаратурную і культурную традыцыю. Я вам спяю вельмі раннюю яго несур'ёзную песню, а потым познюю. Першая прапушчана праз традыцыі гумарыстычных песень мэтра Владзіміра Высоцкага. Не трэба быць інтэлектуалам ці меламанам, каб зразумець гэтае падабенства ў музыцы, у структуры. Вот я зараз буду спяваць, а вы будете сабе, а у вас будзе ў галаве гучаць, можа быць, штосьці такое. Лукоморья больше нет, от дубов простыл и след, дуб годится на паркет, так и ведь нет. Выходили из избы здоровенные жлобы, порубили все дубы на гробы. І гэтак далей. А песня зусім іншая, я напісаў 17-гадовы Качмарскі, але ёсць тут пас пэўнай традыцыі. Нататкі, знойдзеныя ў старых нотах. Разгуляў на старане, раптам нехта да мяне, па вушах, як гваздане, далей не помню. Ачуняў навокал хор, дзякуй Богу не памёр, хто мяне сюды запёр, ваш хор, на што мне? Чую голас, добры знак, кажуць, радуйся, дзівак, падфарціла як-ніяк, а голас тонкі. Цябе возьмуць пад крыло, будзе ежа і жытло, раптам да мяне дайшло. Крычу, падонкі, цябе возьмуць пад крыло, будзе ежа і жытло, раптам да мяне дайшло. Крычу, падонкі, я зірнуў, што за народ у гэтай залі, аглядзеў сябе і ў роспачы застыў. Кастравалі мяне, кастравалі, але ўзялі ў элітарны калектыў. Кастравалі мяне, кастравалі, але ўзялі ў элітарны калектыў. Я вучуся цэлы год, не спяваю міма нот, без гарэлкі абыходжуся і дзяўчатак. Хай таго, што раньш было, больш няма, зато жытло сваю маю і ў дыпломах 100 пячатак. Я дайшоў да ноты рэ, хтось яшчэ вышэй бярэ, голас кожнага сярэбраны і чысты, бо кастрату недастрат, спадзяваецца кастрат, каб узяў які магнат. Яго салісты, бо кастрату недастрат, спадзяваецца кастрат, каб узяў які магнат. Яго салісты. Узышоў на галерэю хор кастратаў, загучаў магутны гучны хваласпеў. Лаўдатур, мы спявалі лаўдатур, ніхто ў хоры не фальшывіў, не хрыпеў. Лаўдатур, мы спявалі лаўдатур, ніхто ў хоры не фальшывіў, не хрыпеў. Другую песню, якую вам зараз пакажу, яна прапушчаная праз ангельскія, праз англо-ірландскія традыцыі нонсенсу. Яна так і называецца жанрава лімерыкі пра народы, і кожны куплет гэта два звязаных сюжэтна лімерыкі. Гэта ўжо не 70-е, гэта ўжо пачатак 90-х гадоў. Мусіла шмат міжнародных працэсаў адбыцца, каб Качмарскі гэта ўсё паяднаў у адной такой іранічнай, у адну іранічную сагу пра любоў, талерантнасць, цярпімасць, ну, альбо іх адсутнасць, як часцей бывае, на жаль. Хацелі як лепей, да ўсё як заўсёды, парафразаваў я перакладаючы прыпеў знакаміты выраз аднаго расійскага палітыка. Вельмі пасуе, мне здаецца, да гэтага. У прынцыпе, песня бясконцая, пераклаў я частку з яе, а спяваю яшчэ частку з таго, што пераклала. Але набярыцеся цярплівасці, гэта будзе гісторыя з геаграфіі. Лімерыкі пра народы.
Ангелец рашыў пасябрую з індусам, з вялікай сімпатыі не пад прымусам, а той яму шчыра несвежага сыру падаў на дзіравым абрусе. Такую абразу прабачыць без шансаў ангельцу не трэба сяброў галадранцаў. У крыўдзе на пары шукаў сабе пары выключна ў паўночных ірландцаў. Народы, народы, на д'ябла народы ідуць на вайну дзеля міру і згоды. Чым болей змагання, тым меней свабоды. Хацелі як лепей, ды ўсё як заўсёды. Народы, народы, народы. Настаўнік француз меў студэнтку з Марока, пілі кальвадос пад шэдэўры барока, ды музыка зранку нагадвае п'янку, вучыць мараканку Марока. На гэта французу сусед яго слесар, зусім непатрэбны шаноўны прафесар. Тваёй мараканцы ні песні, ні танцы, яна патэнцыйны агрэсар. Народы, народы, на д'ябла народы ідуць на вайну дзеля міру і згоды. Чым болей змагання, тым меней свабоды. Хацелі як лепей, ды ўсё як заўсёды. Народы, народы, народы. Кітаец і японцы адкрыў сваё сэрца, любоўныя вершы даслаў на паперцы. Адказ праз 3 дні, у люстэрка зірні, касы жоўтаскуры блюзнерца. Кітаец адпомсціць бездушнай кабеце зрабіўся стрэлком самым лепшым на свеце. Наведвае цір, ды з Японіі мір, і з гора страляе ў Тыбеце. Народы, народы, на д'ябла народы ідуць на вайну дзеля міру і згоды. Чым болей змагання, тым меней свабоды. Хацелі як лепей, ды ўсё як заўсёды. Народы, народы, народы. З габрэем хацеў сябраваць палестынец, навёў аўтамат і гаворыць: гасцінец мой шчодры лаві, я твой брат па крыві, хоць кажуць банальны злачынец. Габрэю ж падказвае вышні дарацца, што лепей жывому дадому дабрацца. Габрэй яму: браце, пры вашай зарплаце Ізраіль не дасць табе працы. Народы, народы, на д'ябла народы ідуць на вайну дзеля міру і згоды. Чым болей змагання, тым меней свабоды. Хацелі як лепей, ды ўсё як заўсёды. Народы, народы, народы. Расіец грузіна заспеў яго звонкі, любіў нават болей ад любае жонкі. Ды дружбе хана, бо расіец віна не піў, а грузін самагонкі. Расеец тады напісаў ананімку, і сябра ягоны з кайлом у абдымку. Год 20 правёў у найлепшым з краёў, дзе холадна ўлетку і ўзімку. Народы, народы, на д'ябла народы ідуць на вайну дзеля міру і згоды. Чым болей змагання, тым меней свабоды. Хацелі як лепей, ды ўсё як заўсёды. Народы, народы, народы. Бліжэй да месцу качмарскага. Паляк-патрыёт пры гарэлкавай скрынцы праз году казаў: патрыётцы-украінцы. Так, слова за слова дайшлі аж да Львова і згрызліся як у звірынцы. Калі ж у турму загрымелі абое, адзін пагражаў: яшчэ маем набоі. Другая ж праз краты яму: жыт пархаты, яшчэ разбярэмся з табою. Народы, народы, на д'ябла народы ідуць на вайну дзеля міру і згоды. Чым болей змагання, тым меней свабоды. Хацелі як лепей, ды ўсё як заўсёды. Народы, народы, народы. Ах, каб не было тых народаў на свеце, жылі б на зямлі, як шчаслівыя дзеці, не ведалі б зайздрасці, крыўды і злосці, і хтосьці так моцна любіў бы кагосьці, аж з трэскам ламаліся б косці. Зараз пасля
песень, умоўна кажучы, лёгкага жанру, прапаную вам досыць спецыфічныя, трагічныя перажыванні. Давайте паговорым паслухаем, а я паспрабую паспяваць. Ёсць у Качмарскага некалькі эпітафій, і ўсе яны знакамітыя, усе яны маюць вельмі розны лёс. Я пачну з эпітафіі, калі нахабна у чымсьці аўтар прысвяціў яе жывому чалавеку. Жывы чалавек, ён і да сёння жывы, ён пазаўчора адзначыў 79 год, і дай яму боженька сіл і здароўя. Гэта нобелеўскі лаўрэат у галіне літаратуры, Качмарскі пра гэта не ведаў, Боб Дылан. Качмарскі сустракаўся раз з Дыланам, а раз прысутнічаў на ягоным вялікім канцэрце. Качмарскага ўразіла, што Дылан спяваў, ну, як бы гэта делікатна сказаць у эфір, у стане трохі змененай свядомасці. Ён спяваў, яму гэта не перашкаджала, прыхільнікаў гэта толькі натхняла, таму Качмарскі выразіў супярэчлівыя пачуцці да Дылана. З аднаго боку, гэта прызнанне ў любові, з другого боку, ёсць там, канешне, і шпількі, і палеміка. Пасля смерці Качмарскага эпітафія Бобу Дылану як бы ператварылася ў Боб Дылан. Так гэту песню прынята называць. Паглядзіце, як бы Качмарскі часам стылізуе не сваю музычную стыхію. Ён звычайна кажа: я трымаюся канонаў аўтарскай песні, я не спяваю джаз, я не спяваю блюз, я не спяваю рок-н-рол, я не спяваю што там яшчэ, эстрадны шансон. Пасля гэтай песні даследчыкі спрачаюцца, гэта стылізацыя ці гэта сапраўды рэдкая, малавядомая мелодыя Боба Дылана. Так усё трапляе ў атмасферу. Спяць прастора і час, толькі зрэдку да нас акеан шэрай хвалей нахлыне. А ты хочаш ісці да незведанасці па-за нашыя хвалі і плыні. Падарожжа па снох, бо на што параног, каб трымацца бясконца ў той гонцы. Басанож па траве, што расце ў галаве, і навослед кіруе па сонцы. За табой ці канвой, ці прэзідыум твой, неафіты кахання і волі. Быць з табой хочуць там, дзе ты мусіш быць сам, бо з канвоем не будзеш ніколі. Хто мог знаць, што ўсур'ёз ты прарочыў ім лёс, а не проста на жлукцеўся гуру. Адбіваючы рытм, у тым рытме гарым, роўным полымем, без перакуру. Ім даўно ўсё адно твая кроў ці віно, ім галоўнае сперша крыніцы. Ты не сняць яных сноў, а ты вучыш іх зноў. Не бывае таго, што не сніцца. З тых паломнікаў чвэрць пра тваю марыць смерць, рэшце трэба прыколаў і жартаў. Ты не пастыр іх душ, дык пакінь іх руш па-за контуры мечаных картаў. Хай твае сябрукі паляць зноў маякі, што нікому святла не давалі. А ты вольны, як верш, супраць хваляў плывеш і паволі сам робішся хваляй. Хай твае сябрукі паляць зноў маякі, што нікому святла не давалі. А ты вольны, як верш, супраць хваляў плывеш
і паволі сам робіся хваляй. Другая и самая вялікая эпітафія, гэта можа быць самы вялікі па аб'ёму, ён спяваецца хвілін 8-9 у залежнасці ад настрою, колькасці пройгрышаў, чаго я рабіць не буду. Гэта эпітафія прысвячэння Уладзіміру Высоцкаму, дзе яго жыццё малюецца як падарожжа па савецкім пекле, па метафізічным нейкім пекле, з кола ў кола, і ўсё глыбей і глыбей, з першага ў другое, у трэцяе, у чацвёртае пагружаецца герой. Я вам пакажу толькі на ўзроўні як бы дыялогу культур і спробы перакладу перакладу. У двух месцах Качмарскі як бы пачынае цытаваць Высоцкага. Гэта не пераклад у традыцыйным як бы сэнсе слова, хоць вы пазнаеце знаёмыя радкі, я стараўся гэта захоўваць. Гэта можа быць фантазія вольная на тэму лазні, знакамітай банькі па-беламу Высоцкага. Вось як гэта выглядае у пераспеве, у эпітафіі. Протопи ты нам лазню, и у лазней мы пропотеем до боли в костях. Засинеют наколки, что вязнями мы робили себе на грудях. Там, где грукое сердце распалено, профиль горца, что кепский имел слых, мыля сердца наколывали Сталина. Ты не чуем биття сердц малых. Зразумеў я, што суд гэты шые мне, і за горла схапіў мяне жах, бо начальнікі з тонкімі шыямі і пяском на вачах і вушах. Не схапіць больше мяне ім, хоць вось ён я, нават пекла мне больш не турма, бо чакае яшчэ кола восьмае, дзе нічога ўжо болей няма. Памятайце мяне, што ёсць памяці, хоць мільгну перад вамі як цень. Вашы лазні не стынуць у замяці, я ж вернуся, як вернецца дзень. Ваши лазні не стынуць у замяці, я ж вернуся, як вернецца дзень. І апошняя з знакамітых, найславуцейшых эпітафій Качмарскага, прысвечаная Бруна Есенскаму. Мы з вами апынаемся на тэрыторыі польскай культуры, таму мне нейкі каментар трэба зрабіць. Гэта стылізацыя пад знакаміты верш самога Бруна Есенскага, знакамітага польскага футурыста,
камуніста, эксперыментатара, правакатара, парнографа, казалі злыя языкі, але сапраўды там былі і эратычныя правакацыі. Ясенскі такі сабе польскі Маяковскі і польскі северянін у адной асобе. Ён у эвакуацыі правёў дзяцінства, дзе быў на футурыстычных канцэртах, натхняўся гэтым, а потым прыехаў, вярнуўшыся ў Польшчу, у Кракаве, ў Ягелонскім універсітэце, вучыў палякаў футурызму. Ягоная знакамітая кніга, якая нарабіла скандалу, называецца «Бут в бутоньерцы», «Бот у бутоньерцы», дзе ёсць, зрэшты, вы пазнаеце зараз сам вершаваны памер. Ён так пачынае, як Ігор Северянін, а заканчивае, як Маяковскі. Да? Ананасы в шампанском, видовочно тут гучить. Змарнowałem podeszwy w całodziennych spieszeniach, teraz jestem słoneczny, siebie pewny i rad. Idę młody, genialny, trzymam ręce w kieszeniach, stawiam kroki milowe, замашысты, як свят. Менавіта гэтым памерам і гэтай стылістыкай і пачынае Качмарскі. Толькі тут адлюстроўвае ўсё жыццё кароткае гэтага чалавека. Бруна Ясенскага кідалі хвалі палітыкі з краю у край. Пасля некалькіх гадоў, будучы зоркай Польшчы, яго заносяць у Парыж, ён жыве там у прогалаць некалькі гадоў, ён піша там, ён уступае ў камуністычную партыю Францыі, ён у адказ на французскі памфлет «Палю Москву» піша роман «Палю Парыж» задоўга да Валентина Акудовича, які заклікаў разбурыць Парыж. Толькі французы прыслухаліся, роман был напісаны па-французску, Бруна Ясенскага дэпартавалі з Францыі. Радасныя абдымкі раскрыў, канешне, сталінскі Савецкі Саюз. Ясенскага вярталі як героя, спакушалі. Ён спакусіўся, ён ездзіў па Таджикістану, ён пачаў пісаць па-руску, ён напісаў роман «Камуністычны чалавек мяняет кожу». Яго гэта не ўратавала ад 37-й ад рэпрэсій. І далей пачынаецца самае трагічнае. Чекісты, НКВДшнікі, забіваючы, не проста знішчалі людзей, знішчалі іх біяграфію, выкідвалі і кніжкі, гэта ясна, але і фальсіфікавалі смерць. Праз доўгія гады, звязаныя з Ясенскім людзі думалі, што яго адправілі на 15 гадоў у высылку, што ён падарожнічаў дзесьці ў раён Уладзівастока, што ён не дабраўся, што ён ад брушнога тыфа памёр у дарозе. Качмарскі быў даўно расстраляны у ваколіцах. Ясенскі, господи, дзякуй, агаворваюся, герой песні Качмарскага, Ясенскі быў даўно расстраляны. Па-беларуску штосьці падобнае піша Кулішоў у маналогу пра сваіх сяброў, таксама расказваючы іх фальсіфікаваную біяграфію. Адзін памёр ад тыфусу брушнога, памятаеце гэта пра ўжо расстралянага Юлія Таубіна. Эпітафія Бруна Ясенскаму. Вот так ад северяніна да трагізму вельмі шырокага дыяпазона песня. Час вялікай рыбалкі. Каралеўскім ласосем стала рыба Еўропа, прыбытковы тавар, страву першай сусветнай пад газавым соусам. Смажаць кухар нямецкі, француз, кулінар. Выбіраюць рэцэпты, бо хутка пратухне. Зразумела, што трэба расцяць напалам, каб ікрою народаў з палітычнай кухні забяспечыць жратаву самым важным сталам. А я з'еў у Парыжы 100 сыроў разам з плесняй, удыхнуў разам з грыпам увесь лонданскі смог. Слухаў ветер ламанчы і ватыканскія песні, і ніводзін мне бераг стаць айчынай не змог. Я зрабіўся чырвоным у Маскве азіатам, там гісторыю робіць невядомы нам люд. Сябра стэпаў калмык, назаве мяне братам, мне адкрые Сібір глыбіню сваіх руд. Там паэты не лічаць ні рублёў, ні даляраў, бо яны інжынеры чалавеческіх душ, чырванейшых за кроў пераможных штандараў і яшчэ чырванейшых кастрычніцкіх руж. Там
нашчадак Еўропы, я скіфаў нашчадкам, новым зместам напоўню мехі старых форм. Батальёны паэтаў мне лізаць будуць пяткі, і небесная манна пойдзе свінням на корм. Бруно Есенскі, немецкое имя, прозвище польской шляхты. Габрэй, коммунист, бываў у Рыме, меў у Парыжы контакты. У Москве у 37-м ён быў асуджаны і высланы як шпіён. Памёр далёка ад дому, больш пра яго невядома. Малады, геніальны, я і брыду па Сібіры, дзе замерзну, як мамант з ягоным гаўном. Калмыкі, сябры стэпаў, мае канваіры, палітон мой і боты падзялілі даўно. Раптам снежнае поле падаецца мне раем, і я ў раі, і Бог мой, жаўтазубы калмык. Маем Бога, якога мы сабе выбіраем, кожны трапіць у рай, да якога прывык. Бог смаркаецца ў пальцы, кажа, стул замест крэсла і гаўно замест стулы смяецца мне ў твар. Быццам байка з ласосем нанова ўваскрэсла і глядзіць кухар немец і француз кулінар. Як мой Бог жаўтазубы усмактаўся ў ласося, трушчыць косткі і мозг п'е з маёй галавы. Нібы ўсё дзеля гэтай жратвы пачалося, і закончыцца ўсё дзеля гэтай жратвы. Яцек Качмарскі, як усе простыя смяротныя, не ведаў, гэта досыць недаўна раскапалі з сапраўднага заканчэння лёсу Бруна Есенскага. Гэта тое, што мы кажам пра эпітафію. Размова пра Качмарскага была б непоўнай, каб я не паказаў яго як бы сярод культуры. Качмарскі перакладчык, які робіцца. І гэтыя пераклады робяцца аднымі з самых знакамітых песень у ягоным рэпертуары. Я пачну зараз прывітаннем ад Жака Брэля, а скончу прывітаннем з Каталоніі ад Луіса Льяка. Жак Брэль напісаў песню «Івронь», «П'яніца». Качмарскі пераклаў гэта вельмі блізка да тэксту, але змяніўшы мелодыю Жака Брэля. Я, пераствараючы, як бы зрабіў так, мелодыяй скарыстаўся Качмарскага, яна больш трагічная, а тэкст утрымаўся бліжэй да французскага тэкста Брэля. Налі яшчэ адну, а потым паўтары, а што слезу змахну, да сэрца не бяры. Всё добра, мой стары, так добра, што ў труну. Налі яшчэ, налі. Мы ў эфіры, праўда? Пачнем спачатку. У Качмарскага знаходзяцца суаўтары ў іншых краінах і мовах. Налі яшчэ адну, а потым паўтары, а што слезу змахну, на для сэрца не бяры. Всё добра, мой стары, так добра, што ў труну. Налі яшчэ адну, налі яшчэ адну, налі яшчэ адну, налі яшчэ адну. Мы выпьем за цябе зялёнага віна, вот хлусіш мне ў журбе, што вернецца яна. Я праўду адманы адрозніць не змагу. Глыток і я п'яны, забуду пра тугу. Глыток і я п'яны, забуду пра тугу. Падманшчык, будь здаров, бо ісціна ў віне. Мы вып'ем за сяброў, што кінулі мяне. Ты крыўды, пацаны,
мінають пакрысе. Глыток я п'яны, забуду іх усе. Глыток я п'яны, забуду іх усе. Мы выпьем по одной за счастье на землі, каб танчылі са мной сяброўкі ды пілі. Неважно, што яны даводзяць нас да слёз. Глыток я п'яны, забуду пра іх лёс. Глыток я п'яны, забуду пра іх лёс. А потым вып'ю за неверную одну, бо хай і хай цячэ слеза, бо шчасця не верну, бо атруціла сны, бо жыць мне не дае. Глыток я п'яны, забуду пра яе. Глыток я п'яны, забуду пра яе. Цяпер давай за тых, хто з намі ў гэты час, а потым дасць падых і прэч прагоніць нас, асудзіць без віны і не згадае больш. Глыток я п'яны, забуду гэты боль. Глыток я п'яны, забуду гэты боль. Дык будем піць пакуль адчынена ўначы, каб рухнуць нібы куль, ды боль перамагчы, каб у вушах званы няспраўджаных надзей. Глыток я дурны і зноў люблю людзей. Глыток я дурны і зноў люблю людзей. Налей яшчэ адну, а потым паўтары, а што слезу змахну, да сэрца не бяры. Усё добра, мой стары, і я яшчэ глыну. Налей яшчэ адну, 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 налей. Гэта качмарскі паміж Францыі і Польшчай, паміж стыхіяй французскага шансона і сваім перастварэннем. А зараз апошняе, што я вам сёння заспяваю, і, відаць, самае славутае ў свеце, што асацыюецца з іменем качмарскага. Усе ведаюць знакамітыя муры. Мала хто, далёка не ўсе ведаюць, што гэта вольны пераспеў іншай песні, песні «Лестакка» Луіса Льяка, каталонскага паэта, напісаная ў 68 годзе на хвале змагання з Франка, у часы, калі за каталонскую можна было яшчэ атрымаць і па вушах, і турмы атрымаць, і ўсяго рознага. «Лестакка» – сугучнае слово «рэжым» па-каталонску, таму зразумела, які слуп трэба было паваліць. А праз 10 год зусім малады, 20 з месяцамі гадовы Качмарскі перастварыў гэта як муры. Берлінскі мур тады яшчэ стаяў. А я пачну так, каб вы адчулі каларыт арыгіналу. Он натхнёны і моды быў, іх не полічыў бы нікт. Он додаваў песням сіл, śpiewał, że blisko już świt. I świec 1000 palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat,
Зерві кайдани полампат, а мури руną i pogrzebią stary świat. Он был натхнённый и молоды, их незлічона было, и он на площади вел городы с песней, что близко светло. И запаливали свечки ему, плыл понад площадью дым. И он спявал, зруйнуем турму, и яны спявали за им. Раз буры, турмы, муры, прагнешь свободы, то бяры. Мур хутка рухне, и пахавае свет стары. Мур хутка рухне, и пахавае свет стары. Ведали словы на памяти спел, несли по улицах так, что кровь кипела и гнев кипел, и сердце грукали у такт. Били у 100 тысяч долоняў и ритма, ворога убил на повал. И шли на муры по усім свете старым, а ён усё играл ды спявал. Раз буры, турмы, муры, прагнешь свободы, то бяры. Мур хутка рухне, и пахавае свет стары. Мур хутка рухне, и пахавае свет стары. Так паўстаў шматтысячны рух, воинаў целая рать. Можно помники зносить и брук на камяни разбирать. Кожаный адчуў, настал его час силы отдать у борьбе. Кто не с нами, то и супраць нас. Спявак был сам по себе. Глядзеў, як шчыльныя рады за ягонай песняю ідуць, а песня глухне, а муры растуць. Раз буры, турмы, муры, прагнеш свободы, то бяры. Мур хутка рухне, и пахавае свет стары. Мур хутка рухне, и пахавае свет стары. Дякую вялікі. Дарога праз Каталонію цераз Польшчу у Беларусь пракладзеная. Аўтар гэтага перакладу у 10-м агучваў сваю версію на плошчы Незалежнасці, а праз 2 гады у 12-м бачыў на Ютьюбе, як Кірыл Медведзеў, ягоныя паплечнікі, таварышы па гурце Аркадій Коц спявалі гэта у пуцінскім аўтазаку пасля чарговага мітынгу пратэсту. Ёсць песні і ёсць такія рэальнасці, якія рыфмуюцца, а значыць і аўтарская песня, і паэзія, і пафас Качмарскага сёння патрэбны. Хочацца, каб за рэчамі гучнымі і плоскімі мы не забывалі глыбіні. Не ведаю, ці ўдалося мне сёння прадставіць Качмарскага рознабаковага, не толькі легендарнага сімвал і голас салідарнасці, але паэта-філосафа, паэта-культуролага, паэта-знаўцы культуры, літаратуры і
шматлікіх пластоў, які падымаў сваёй творчасцю. Дзякуй усе, хто не спалохаліся майго біцця па акордах і вытрымалі са мной гэты стрым. Шчыры дзякуй музею Богдановича і незменны дзякуй Польскаму інстытуту, які натхняе і арганізоўвае гэты цыкл сустрэч санаторый пад кліпсідрай. Калі мы пачыналі яго, мы думалі, што гэтых сустрэч будзе 6. Выявілася, што іх будзе крышачку болей, што мы з вами, калі захочаце, яшчэ сустрэнемся ў чэрвені. Наступны тыдзень перапынак пачніце ад мяне і польскай паэзіі і літаратуры, а праз 2 тыдня 9 чэрвеня прапаную паразмаўляць пра жывую, актуальную, сучасную польскую паэзію. Пакажу вам, якія кніжкі выходзілі, якія публікацыі, можа быць, штосьці ў арыгінале, безумоўна, большасць у беларускіх перакладах. Дзякуй і да сустрэчы да 9 чэрвеня.